Што робіць Сяргей Ціханаўскі і як на гэта рэагуюць лукашэнкаўцы? З якой заявай і чаму выступіў Роман Пратасевіч, а таксама якую інфармацыю пра беларускіх сілавікоў раскапалі журналісты-расследавальнікі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Цынічная заява Романа Пратасевіча. Літаральна пару дзён таму Сяргей Ціханаўскі не змог стрымаць слёзы, калі расказваў пра нечалавечыя ўмовы ў беларускіх турмах. Цяпер жа Роман Пратасевіч з'явіўся ў эфіры прарасійскага спутніка з вось такімі заявамі пра беларускіх палітычных зняволеных. Есть люди, которые до сих пор живут в парадигме какой-то политики, которые до сих пор ощущают себя какими-то политическими деятелями и так далее. Есть люди, наоборот, которые, вот, грубо говоря, просто сидят свой срок, тихенько, не высовываются, там, ничего из себя не строят, и к ним, в принципе, и отношения соответствующие, то есть как к обычным людям. Поэтому тоже, конечно, ситуации есть разные, но в основном я могу сказать, что нормально люди выглядят, сидят и сидят точно так же, как тысячи других людей, которые были осуждены. Улічваючы, што былога зваршчыка пацягнулі ў эфір адразу пасля шакуючых аповедаў Ціханаўскага, магчыма, што гэта быў намёк якраз на яго, тыпу хто здаўся, той і сядзеў нармальна. Нагадаем, што сам Пратасевіч за кратамі не сядзеў, бо спачатку ён быў пад хатнім арыштам, а пасля прысуду адразу атрымаў памілаванне ад Лукашэнкі. Так што сітуацыю ў калоніях ён бачыў толькі калі выконваў ролю ганца ад уладаў і ездзіў да Бабарыкі і Калеснікавай, каб угаварыць тых пісаць прашэнне аб памілаванні. Адметна, што Ціханаўскі згадываў, як Пратасевіч прыязджаў і да яго ў турму з такой жа прапановай, але цяпер Роман не стаў нічога пра гэта расказваць. Тым часам Сяргей Ціханаўскі пачынае дзейнічаць, а сілавікі Лукашэнкі пагражаць. У найбліжэйшыя дні Сяргей і Святлана Ціханаўскія ладзяць у Варшаве і Вільні сустрэчы з беларусамі замежжа. На гэта адразу ж адрэагаваў Губазік, адкрыта пагражаючы як імігрантам, так і іх сваякам, якія застаюцца ў Беларусі. Цытата. Аматараў хадзіць на шабашы за мяжой чакаюць новыя сюрпрызы і непрыемнасці. Фота і відэа так ці інакш апынуцца ў нашай гуманітарнай установе і будуць перададзеныя для далучэння да крымінальных спраў па садзейнічанні экстрэмісцкім фарміраваннем з усімі наступствамі, у тым ліку для сваякоў і маёмасці, якая засталася ў Беларусі. Увогуле падобна, што надзвычайная актыўнасць Ціханаўскага адразу пасля вызвалення стала сюрпрызам як для яго прыхільнікаў, так і для прыхільнікаў улады, бо многія чакалі, што на волю выйдзе чалавек, калі не зламаны, то яўна змучаны 5 гадамі ў нечалавечых умовах. На справе жа не прайшло і тыдня, як Ціханаўскі развіў шалёную дзейнасць, і падобна, што чым далей, тым больш гэтая актыўнасць будзе раздражняць лукашэнкаўцаў і дастаўляць ім праблем. Адметна, што барацьба з Ціханаўскім ужо пачалася і іншымі метадамі, бо цяпер у чаты беларусаў замежжа ўкідваюць яшчэ і фэйкавую афішу мерапрыемства з удзелам Ціханаўскіх, дзе пазначаны іншы час і месца сустрэчы. 18 загінулых і больш за 3 сотні пацярпелых. Гэта вынік чарговага ракетнага ўдара расіян па ўкраінскім Дняпры. Яшчэ 2 чалавекі загінулі ў горадзе Самар, які знаходзіцца непадалёк. Як пісаў мэр Дняпра, параненых было столькі, што хуткая дапамога проста не паспявала ратаваць людзей. У выніку абстрэла ў горадзе пашкоджана 50 шматпавярховак, шматлікія дамы ў прыватным сектары, навучальныя і медычныя установы, царква Пятра і Паўла, папраўчая калонія і нават хлебазавод. Сённяшні дзень у Дняпры абвешчаны днём жалобы. Сталі вядомыя шакуючыя падрабязнасці, як сілавікі на чале з Мікалаем Карпянковым пакрывалі наркагандлляроў і засталіся беспакарнымі. Журналісты праекта бюро даследавалі 80 тамоў крымінальнай макавай справы, па выніках якой 29 чалавек асудзілі за продаж опіумных наркотыкаў. Высветлілася, што гандаль так званымі макавымі бубкамі шмат гадоў крышаваўся супрацоўнікамі Міністэрства ўнутраных спраў, але следства ўсе сведчанні пра гэта проста праігнаравала. Усё пачалося ў 2014 годзе, калі ў Расіі ліквідавалі Рубас, аналаг беларускага Губазіка, і тады сілавікі Лукашэнкі вырашылі ўзяць з калег прыклад, і ў падраздзяленне Карпянкова таксама наляцелі з праверкамі. Абгрунтавалі гэта тым, што яно дублявала іншыя ведамствы. Пад пагрозай скасавання Губазіка яго начальнік Мікалай Карпянкоў ініцыяваў тую самую макавую справу. Гучны працэс з масавымі затрыманнямі, заснаванымі на сумнеўнай юрыдычнай падставе. Як піша бюро, сілавікі і суды проста дамовіліся, што было супраць закону, каб распаўсюд макавых бубак кваліфікавалі
расцэньвалі як крымінальнае злачынства. На дзясятак чалавек павесілі крыміналкі за тое, што па сутнасці было адміністрацыйным правапарушэннем. Усё гэта было дзеля гучнага працэсу, які б мог дадаць службовых ачкоў Мікалаю Карпянкову. Рэзананс жа іграў на руку не толькі губазіку, але і іншым датычным тыпа следчага камітэта і генпракуратуры. Журналісты тлумачаць, што большасць абвінавачаных працавалі ў асобных невялікіх групах, гандлявалі ў раздроб і не былі знаёмыя адзін з адным. Так, у іх меліся агульныя гуртавікі, але з іншымі пастаўшчыкамі яны таксама працавалі. Прасцей кажучы, гэта ўсё адно, што абвінаваціць у змове ўсіх, хто купляе хлеб у адной краме. На допытах абвінавачаныя расказвалі, што іх крышавалі канкрэтныя сілавікі і нават называлі імёны і званні. Адзін з фігурантаў расказваў, што падпалкоўнік Анатоль Мізуленя па мянушцы Іваныч нават дапамагаў з прывозам бубак у Беларусь, а таксама іх мытным афармленнем на мяжы. За кожны увезены кілаграм яму нібыта плацілі па $1, і такім чынам Мізуленя зарабіў мінімум 20 000. Таксама з паказанняў абвінавачаных вынікае, што з дапамогай таго ж сілавіка яны прыбіралі з рынку канкурэнтаў. Знаходзілі кропкі, у якіх іншыя гандляры захоўвалі і збывалі мак і перадавалі звесткі Мізуленю. Ён паведамляў іх знаёмым міліцыянерам, а тыя ладзілі аблавы. Адзін з гандляроў ацаніў кошт міліцэйскіх паслуг Мізуленій у $350 000. Асноўную частку гэтых грошай Мізуленя перадаваў дзейным сілавікам за спрыянне наркадзялкам. Акрамя грошай міліцыянеры атрымлівалі падарункі і розныя перавагі, уключаючы і прэміі на працы за раскрытыя злачынствы. Падчас расследавання падпалкоўніка у адстаўцы Анатолія Мізуленю затрымалі і дапыталі. Ён адмаўляў сваё дачыненне, але прызнаў, што больш за 20 гадоў сябруе з Ігорам Сабалеўскім, галоўным фігурантам макавай справы. Пасля гэтага сілавіка адпусцілі без выстаўлення абвінавачванняў. Перад судом ён так і не паўстаў. Іншы фігурант справы расказаў, што быў у рамантычных стасунках з мінскай следчай Наталляй Каралёвай, і тая нават прысутнічала пры фасоўцы бубак на арандаванай кватэры каханка. Яе таксама цягалі на допыты, але таксама ніякіх абвінавачванняў не выставілі. Увогуле, усе паказанні, якія тычыліся сілавікоў, былі праігнараваныя. Справы супраць іх не распачыналі, тэлефоны не праслухоўвалі, а многія працягнулі службу і нават пайшлі на павышэнне. Прычым у матэрыялах справы былі звесткі, што частку хабару атрымліваў і Мікалай Карпянкоў, агулам нібыта каля $110 000. На допыце адзін з абвінавачаных сцвярджаў, што менавіта Карпянкоў стаяў на вяршыні піраміды размеркавання выплат за крышу. Цяпер расследавальнікі праекта бюро пазванілі некаторым сілавікам, чые імёны фігуравалі ў матэрыялах справы. Падпалкоўнік Мізуленя адрэагаваў на пытанне журналісткі вось так. Овца вонючая! Я честно отработал свои годы! А Ты после? деньги мне давала, что ты звонишь, деньги я брал! Размова журналістаў з Мікалаем Карпянковым таксама не атрымалася. Ой, ну что ты несешь? Ну, Почему? Есть давай показания зафиксированы на допросах, что Ну, якобы вы получали от них деньги. заткнись, Хочу узнать хорошо. вашу позицию. Давай, все, да послушай, заткнись ты, заткнись. Что ты за долб***? Вот откуда ты взялся? Вы можете ответить на мой вопрос? За крышу Правда взял это? тебя. Иди нахуй. Бюро піша, што пасля макавай справы кар'ера начальніка губазік вісела на валаску і здавалася, што магчымасцяў для манеўру ў яго ўжо не засталося. Аднак у 2020 годзе здарылася непрадбачанае. У Беларусі выбухнулі пратэсты і рэжыму тэрмінова спатрэбіліся людзі, гатовыя на любую жорсткасць. Карпянкоў апынуўся ў першых шэрагах і не толькі не патануў, а наадварот пайшоў на павышэнне і пашырыў свой уплыў і ролю ў сістэме. Улады ўзяліся за прадаўцоў на рынках. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю Беларусі прапануе ўвесці новыя правілы. Згодна з праектам пастановы, гандляры павінны будуць дакументальна абгрунтоўваць свае рознічныя цэны на тавары, якія падпадаюць пад дзяржаўнае рэгуляванне. Калі прадавец двойчы за год парушыць правілы, напрыклад, павысіць цэны, то кіраўніцтва рынка зможа адразу скасоўваць дамову з такім гандляром. Акрамя таго, прапануецца, каб кожны дзень адміністрацыя рынка правярала на месцах наяўнасць дакументаў, якія пацвярджаюць законнасць цэнаў і размяшчалі інфармацыйныя шыльды з актуальнымі рэгуляванымі коштамі. Новыя правілы закрануць усіх, хто гандлюе на рынках як індывідуальных прадпрымальнікаў, так і юрыдычных асоб. Важнае ведомства хавае бяду. У матор-вагонным дэпо мінскага аддзялення белчыгункі знойдзены слесар гэтага ўчастка ў несвядомым стане і з прыкметамі збіцця. Цяпер мужчына знаходзіцца ў коме, і медыкі ацэньваюць яго шансы выжыць як 50/50. Па інфармацыі незалежнай суполкі чыгуначнікаў, у тую ноч уся змена распівала спіртное прама на працоўным месцы. Па выніку пачаўся нейкі канфлікт, і двое работнікаў збілі трэцяга з выкарыстаннем шкляных бутэлек. Адзін з нападнікаў пасля здарэння ўцёк у невядомым кірунку, а здарылася ўсё ў парку адстою электрацягнікоў
Васюкоўшчына, які размешчаны больш чым за кіламетр ад асноўнага корпуса дэпо. Гэтая аддаленнасць, на думку прадстаўнікоў супольнасці, стварае адчуванне поўнай бескантрольнасці, што і магло спрыяць падобнаму інцыдэнту. На месца былі тэрмінова выкліканыя кіраўнікі дэпо, прычым нават і тыя, хто знаходзіўся ў адпачынку. Цяпер праводзіцца службовая праверка і абяцаюць, што адказнасць панясуць не толькі ўдзельнікі збіцця, але і тыя, хто абавязаны быў сачыць за выкананнем дысцыпліны на ўчастку. Але ж ніякай афіцыйнай інфармацыі наконт гэтага здарэння не было, ані Белчыгунка, ані сілавікі нічога не паведамлялі. Як кажуць незалежныя чыгуначнікі, гэтая трагедыя хаваецца ад грамадскасці і не выносіцца на абмеркаванне нават у працоўным калектыве. Прыхільнікі Лукашэнкі зноў грызуцца паміж сабой. Цяпер дэпутаты-прапагандыст Вадзім Баравік раскрытыкаваў праўладных палітыкаў. Маўляў, яны настолькі непрыкметныя, што народ іх проста не ведае. Вы назовите, вы пойдите на нашу белорусскую улицу, а у нас партии по директиве 12 субъекты идеологической деятельности, пускай вам назовут 3 лидера партии, никогда в жизни не назовут. Они их ни визуально не знают, ни фамилии. Калі што самога Баравіка таксама наўрад ці хтосьці пазнае, хоць ён і не вылазіць з эфіраў дзяржаўных медыа, але весялейшая і другая прэтэнзія Баравіка да сваіх так званых калег. В основном в чем проблема наших спикеров? Они все боятся. Понимаете? Ему дали задачу. Он послушал Александра Григорьевича 2 года назад, где-то новости посмотрел, а уже поменялось. А уже сегодня переговоры с той стороной. А уже у нас сегодня там интересы, а там угрозы. И профессионал, он сориентируется. Он там, где нужно, переориентирует какое-то внимание аудитории. Там, где нужно, он правильные акценты расставит. В основном приходят, вот как правильно сказал коллега, очень часто с такой позицией, что вот еду как паровоз, но если немножко с рельса начинают поворачивать, паровоз разваливается. З'явіліся афіцыйныя даныя па зарплатах за май. Паводле гэтых звестак сярэдні заробак вырас на 38 рублёў і 80 копеек, ці на 1,5% у параўнанні з красавіком, і склаў 2652 рублі да выліку падаткаў і ўнёскаў. Гэта азначае, што па даных дзяржавы сярэдняя зарплата на рукі складае прыкладна 2281 рубель. Самыя высокія заробкі традыцыйна ў Мінску і вобласці. Далей ідуць Гомель, Гродна, Брэст і Магілёў. Антылідар таксама не змяніўся, як і раней, найменшая сярэдняя зарплаты на Віцебшчыне – 2229 рублёў да выліку падаткаў. Чыноўнікі прызналі праблемы з пенсіямі і нават абяцаюць іх вырашыць. Беларуска паскардзілася Наталлі Качанавай, што 30 гадоў свайго жыцця працавала ў ахове здароўя медыкам хуткай дапамогі. З сакавіка 25-го года жанчыне мусіць ісці ільготная пенсія, але пры ўмове, што яна перавядзецца з працы на хуткай дапамозе. Качанава прызнала, што сітуацыю трэба выпраўляць, а таксама нават сама адзначыла яшчэ адну вялікую зарплатную праблему. Цытата. Фельчар, які прыязджае на хуткай дапамозе на выклік, атрымлівае заробак на 1000 рублёў менш, чым урач. І трэба ліквідаваць гэты дысбаланс, таму што мы сёння зацікаўленыя, каб моладзь прыйшла і працавала на хуткай дапамозе. Канец цытаты. Качанава нават выклікала на прыём міністра працы і сацыяльнай абароны Наталлю Паўлічэнка і кіраўніка аховы здароўя Александра Хаджаева. Тыя паабяцалі заняцца пытаннем. Нечаканы адказ Міністэрства адукацыі. Беларускія педагогі часта скардзяцца, што іх пастаянна прымушаюць выпісваць дзяржаўныя газеты. Чытаць у іх няма чаго, а грошы тым часам сыходзяць не самыя малыя – па 40-50 рублёў кожныя 3 месяцы. Звычайна настаўнікі моўчкі церпяць і плацяць. Цяпер жа журналісты партала .бай звярнуліся ў Мінадукацыі з адпаведным пытаннем. Маўляў, дык а што будзе, калі настаўнік ад гэтай макулатуры адмовіцца? Чыноўнікі адказалі, што па законе не будзе нічога, бо прымушаць педагога падпісвацца на непатрэбныя яму выданні проста нельга. Бяда адбылася на Віцебшчыне. Там 18-гадовы хлопец, які толькі паўгода таму атрымаў правы, сеў за руль з 2 11-гадовымі малымі, магчыма, сваімі братам і сястрой. На трасе ён пайшоў на абгон, выехаў на сустрэчную паласу і урэзаўся ў іншы легкавік. У выніку загінула 11-гадовая дзяўчынка, якая была на пасажырскім месцы ў машыне недасведчанага кіроўцы. Сам кіроўца і іншы яго пасажыр, 11-гадовы хлопчык, атрымалі цяжкія траўмы і цяпер знаходзяцца ў рэанімацыі. На маладога кіроўцу завялі крыміналку за ДТЗ, якое па неасцярожнасці прывяло да гібелі чалавека. Цяпер 18-гадоваму хлопцу пагражае да 5 гадоў калоніі. Трагедыя таксама адбылася ў Клімавіцкім раёне. Там мясцовы жыхар пасвіў кароў і ў нейкі момант жывёлы палезлі ў раку. Каб выгнаць іх на бераг, пастух сам зайшоў у ваду і патануў. Цела мужчыны знайшлі толькі на наступны дзень за 500 метраў ад месца здарэння.
Вось такие навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.